Сяргей Грэхоўскі, «Зямля». Чаго ты толькі не сцярпела, якой ты толькі не была, гадамі ў полымі гарэла, і пуставала, і цвіла. Цябе разорвалі траншэі, навешалі свінец і тол, а ты жывеш і харашэе твой далягляд і кожны стол. Мяняўся воблік твой і выраз, калі араты з гора слеп, і ўсё ж на чорным прыску вырас пасляваенны першы хлеб. Табе было да болю млосна, што бульба парасла за рэх, а восенню палетак поцны даваў аўса непоўны мех. Пасціла ты, але маўчала, хаця і мела шмат патрэб, але заўсёды выручала, нам даючы скаробны хлеб. Цябе ў жніво дажджы мачылі, у вёсну сухавей караў, а часам сейбітаў вучылі, хто сам не сеяў, не араў. Загадвалі араць глыбока, то мелка жвір і глей балот, але часцей вылазіў збоку з эксперыменту ў малот. З пасадаў невукаў здымалі, як не круціліся яны, хоць не заўсёды прызнавалі усю меру ўласнай віны. Неспадзяваныя навалы цярпела ты з апошніх сіл і ўсе агрэхі даравала, каб толькі быў надзейны тыл. Калісьці сейбіт на калені сам станавіўся прад табой. Цяпер другое пакаленне вядзе за хлеб надзейны бой. Зямля, схіляючыся нізка, перад табой мы ідзём далей. Ты, наша маці і калыска, і наш адвечны маўзалей.